Мюнхенская канферэнцыя па бяспецы. Менавіта тут прадстаўнікі Злучаных Штатаў прадставілі кіраўніцтву Еўрапейскага звязу і Украіны сваё бачанне, як спыніць вайну Расіі супраць Украіны. Тут адбываюцца і адбыліся вельмі цяжкія размовы. Як гэтыя размовы, як рашэнне кіраўніцтва Злучаных Штатаў паўплывае на нашу краіну, на Беларусь. Пра ўсё гэта мы паразмаўляем з абранай прэзідэнткай Беларусі, спадарняй Святланай Ціханаўскай. Спадарня Святлана, рады вас бачыць. Вітаю. Спадарня Святлана, Владимир Зеленскі заявіў, што ён будзе абмяркоўваць сітуацыю ў Беларусі ў кантэксце таго, што Расія, паводле ягоных звестак, плануе размясціць у Беларусі вельмі вялікую колькасць войскаў і што гэтыя войскі стануць пагрозай не толькі для Украіны, але і для ўсёй Еўропы. Як бы вы маглі пракаментаваць гэтыя заявы? Ну, перш за ўсё, я, канешне, вітаю тое, што спадар прэзідэнт размаўляе пра Беларусь, і я спадзяюся, што ён зможа давесці да дэмакратычнага свету, як стратэгічна важна наша краіна для бяспекі ва ўсім рэгіёне. Што калі не вывесці Беларусь таксама з гэтай вайны, калі не дабіцца дэмакратызацыі нашай краіны і не зруйнаваць рэжым Лукашэнкі, то гэтая пагроза праз міграцыйны крызіс, праз размяшчэнне ядзернай зброі, таксама расійскіх войскаў, гэта будзе пагроза для Еўропы. Ніхто, конечно, не хоча думаць, што Расія пойдзе на Літву, Польшу, Латвію і так далей, але я памятаю, як мы не хацелі верыць у тое, што войскі войдуць і ва Ўкраіну. Таму гэта, канешне, вельмі небяспечна, перш за ўсё для Беларусі, але таксама і для нашых заходніх партнёраў. І таму я спадзяюся, што інфармацыя будзе данесена, правільна ўспрынята і будуць адпаведныя меры прынятыя, каб гэтага не здарылася. Таксама ў першы дзень Мюнхенскай канферэнцыі вы абмяркоўвалі сітуацыю ў Беларусі з еўрапейскімі экспертамі і палітыкамі, з палітыкамі-экспертамі з краінаў Еўрапейскага звязу. Скажыце, калі ласка, які месседж, якую стратэгію вы ім параілі весці ў стасунку да Беларусі? Ну, перш за ўсё, я нагадала і падкрэсліла, што трэба размяжоўваць рэжым Лукашэнкі і беларусаў, якія ахвяруюць сабой, якія змагаюцца за вызваленне нашых палізняволеных штурмаў і таксама за незалежнасць Беларусі. Але, канешне, галоўны пасыл у кантэксце магчымых перамоваў па Украіне, каб Беларусь не адклалі на потым, каб Беларусь не аставілі ў сферы ўплыву Расіі, бо, як мы ўжо папярэдне казалі, гэта можа быць пагрозай у дальнейшым вельмі моцнай для замежнікаў, што Беларусь гэта не справа толькі беларусаў, а справа Еўропы і ЗША таксама. Каб калі будуць перамовы па Беларусі, дамагаліся ўвядзення расійскіх войскаў, дамагаліся не умяшальніцтва ва ўнутраннія справы Беларусі і увогуле, каб выцягнуць Беларусь з вайны, што без свабоднай дэмакратычнай Беларусі не будзе міру і бяспекі ў краіне. То бок я да сіх пор бачу, што не ўсе увогуле гэта разумеюць і вось думаюць, што мы вырашым з Украінай. Ну, там все будем выбудоўваць, разбудоўваць, а пра Беларусь час ад часу забываюцца. Не ўсе, але ўсё роўна ёсць такія галасы: о, мы пра гэта нешта не падумалі. І Беларусь, канешне, не ў цэнтральным фокусе, але я спадзяюся, што і ось гэты заўвага і Зеленскага, і нашы намаганні будуць мець свае вынікі, і за сталом перамоваў Беларусь будзе гучаць. Мне ўвогуле цікава, што калі абмяркоўваюць гэтыя перагаворы, то мы бачым Зеленскага, Пуціна і Трампа. Але я не бачу нікога з Еўропы, і гэта для мяне цяжка ўспрымаць, бо як быццам Еўропу таксама выключылі, хаця і Беларусь, і Украіна ключавыя краіны для Еўропы, перш за ўсё. І таму таксама адвакуем за тое, каб Еўропа была на гэтых перамовах, бо я ўпэўненая, што данесуць патрабаванні беларусаў, нацыі да таго боку. Таксама хацелася б запытацца, ці бачыце вы ўвогуле сярод еўрапейскіх краінаў, сярод у Злучаных Штатах, у Канадзе,
жаданне нешта рабіць у Беларусі. У вайсковым плане Беларусь успрымаецца проста як расійскі плацдарм. Ці хоча нехта з дэмакратычных дзяржаваў вызваліць Беларусь, дэмакратызаваць Беларусь, каб гэтую пагрозу вайсковую ліквідаваць? Вайсковая пагроза – гэта такі, можа, новы аспект, бо я зноў кажу, што Беларусь залічылі да суагрэсараў за дзеянняў Лукашэнкі, конечно, больш сканцэнтраваныя на Украіне, але праз вось гэтыя бясконцыя тлумачэнні, праз вось гэтыя канферэнцыі і візіты мы тлумачым, што нельга Беларусь аставіць у тым стане, у якім яна зараз, бо яна гэта будзе такая шэрая зона, плацдарм для дальнейшых наступаў. І таму я спадзяюся, што больш і больш увагі да гэтага пытання будзе прыцягвацца, і у галовах міжнародных лідараў Беларусь будзе стаяць побач з Украінай. Такая пагроза, яна больш і больш адчувальная і магчымая, і каб у стратэгіі па нашым рэгіёне вось гэты пункцік пра бяспечную Беларусь таксама быў заўжды. Калі казаць пра беларусаў, якія жывуць на сваёй зямлі у Беларусі, нядаўна я размаўляў з адным польскім экспертам, які сказаў, што сітуацыя ў Беларусі больш за ўсё нагадвае часы сталінізму. Гэта нават не параўнальна з тым, што адбывалася ў Польшчы ў 80-е гады падчас ваеннага становішча. Што можа рабіць кожны беларус, каб час, калі ён зможа нармальна выходзіць на вуліцу, глядзець навіны, размаўляць пра тое, што хоча, выбіраць то, каго хоча, каб гэты час настаў? Што можа зрабіць кожны беларус сёння? Ведаеце, калі я скажу, што не здавацца, гэта будзе як быццам вельмі шырока і незразумела. Але што зараз робіць рэжым, гэта ён спрабуе запалохаць людзей так, каб яны нос не высунулі, запалохаць людзей нават тых, якія выехалі за мяжу, і увогуле знішчыць усё жывое ў краіне. І таму, калі я кажу не здавацца, то гэта, ведаеце, сохраніць тую моц і рашучасць унутры сябе. Я разумею, што зараз нічога такога не зробіш на вуліцы, не выйдзеш, цябе сажаюць за беларускую мову, цябе сажаюць за тое, што глядзяць Белсат і іншыя каналы. Але захоўвайце надзею і рыхтуйцеся да таго моманту, калі гэта будзе магчыма. Будзе магчыма нешта змяніць. Зараз проста на сваім асабістым узроўні размаўляйце з людзьмі навокал. Вельмі асцярожна. Я разумею, што КДБ яны паўсюль. Размаўляйце на беларускай мове, калі можаце. Вучыце сваіх дзяцей сапраўднай гісторыі. Трымайце сувязь з тымі, хто можа больш вольна размаўляць пра Беларусь. Калі ёсць магчымасць, распавядайце, што адбываецца ў Беларусі, на вашых заводах, там у школках і гэтак далей. Вось гэта інфармацыйная падтрымка, яна вельмі важна. Знаходзьце магчымасць, каб глядзець незалежныя медыі, каб разумець, што адбываецца. Размаўляйце са старэйшым пакаленнем, якія могуць быць замбіраваны тэлебачаннем і верыць у тую всю хлусню, якая адтуль льецца. А тыя беларусы, бо я не хочу падзяляць тых, хто ўнутры краіны і за межамі, мы усе беларусы. Той, хто можа больш актыўна дзейнічаць, калі ласка, нам так не хапае таго, што свет ведае пра нас. Я раблю ўсё, што магу, але я таксама чую вельмі шмат пытанняў. Вось вы там ездзіце пра Беларусь, беларусаў расказваеце, але мы нешта не бачым беларусаў, там не выходзяць пастаянна на вуліцы, каб паказаць прысутнасць, не патрабуюць, там не пішуць у парламенты лісты беларусы дыяспар. То бок гэтая праца, яна павінна быць пастаянна. Гэта не час ад часу, бо пакуль не будзе для беларусаў Беларусь у цэнтры ўвагі, то для нашых замежных партнёраў гэта будзе дзела 5-10. Таксама цяпер Александр Лукашенко праводзіць кампанію абмену палітвязняў, вызвалення палітвязняў. Уже больш за 200 чалавек былі вызваленыя. Пры гэтым прыкладна такая, ці калі не большая колькасць былі асуджаныя за гэты самы час. Аднак вось гэтае вызваленне палітвязняў, на думку многіх аналітыкаў, гэта сігнал захаду для пачатку перамоваў. Ці вы, сустракаючыся з заходнімі палітыкамі, з палітыкамі з Еўразвязу, ЗША, чулі
што Лукашенко просіць ад Вашынгтона, ад Брусэля? Ну, вядома, чаго хочацца Лукашэнку, гэта каб былі знятыя санкцыі, але мы павінны разумець, што дбае ён пра санкцыі, якія б'юць па ім, перш за ўсё, каб зноў набіваць свае карманы грашыма. Не дбае ён ні пра Беларусь, ні пра незалежнасць, ні пра беларусаў, так, толькі пра сябе. І вы памятаеце, што мы з 2020 году кажам, што мы за перамовы, але ёсць перадумова для усялякіх перамоў. Гэта вызваленне палітвязняў і спыненне рэпрэсій. Ну, гэтая дыскусія навогуле паўсюль вядзецца, што здымем санкцыі, яны там яшчэ 1000 людзей пасадзяць у турмы. Калі мы пабачым, нашы замежныя партнёры, і мы пастаянна на сувязі і каардынуем гэтыя дзеянні і гэтыя меседжы, што пакуль не будуць спынены рэпрэсіям на працягу нейкага часу, пабачым, што ніводзін чалавек не быў пасаджаны ў турму, што спыненыя ўсе тыя суды, якія зараз працягваюцца. Гэта будзе сігнал, што яны гатовыя, все, што ціск настолькі вялікі, што яны ідуць на вось гэтыя саступкі. Пакуль вы кажаце пра абмен, тое, што вызваляліся людзі, гэта не было ніякім абменам. Нічога рэжым Лукашэнкі пасля гэтых абменаў вызваленняў не атрымаў. І усе дыпламаты, якія маюць магчымасць быць у Беларусі, праз нашы іншыя каналы даводзяць нашы асноўныя патрабаванні. Спыніць рэпрэсіі, асвабадзіць людзей, і толькі потым можна, канешне, размаўляць пра зняцце санкцый, бо санкцыі гэта інструмент. Калі ёсць крок наперад, можна санкцыі прыпыніць. Калі ціск там у краіне узмацняецца на людзей, то і санкцыі становяцца больш жорсткімі. Гэта інструмент, якім, канешне, трэба карыстацца. Але таксама мы павінны разумець, што наша фінальная мэта – гэта свабодныя дэмакратычныя выбары. Давайце пра гэта не забываць, што мы павінны асвабадзіць гэту краіну, нашу краіну ад гэтага рэжыму. І таксама гэта нашым партнёрам трэба трымаць у галаве. Палітвязні, канешне, прыярытэт, чалавечае жыццё прыярытэт, але давайце глядзець шырэй на гэтую карціну. Таксама апошняе пытанне на сёння датычыць маіх калегаў-журналістаў. Пасля таго, як Злучаныя Штаты прыпынілі праграмы падтрымкі шматлікіх грамадскіх ініцыятываў, многія ініцыятывы медыйныя беларускія засталіся без фінансавання. Ці вы вырашаеце са Злучанымі Штатамі гэтую праблему, а таксама ці вырашаеце вы праблему, магчыма, з кіраўнікамі еўрапейскіх краінаў, каб яны ўзялі на сябе падтрымку беларускага трэцяга сектара? Гэта быў, канешне, такі халодны душ для і нашых медыяў, і грамадзянскай супольнасці. І, канешне, мы павінны ратаваць сітуацыю. Перш за ўсё, мы дасылаем меседжы праз нашыя каналы кіраўніцтву ЗША, наколькі важна падтрымліваць беларускія медыа, бо калі пацярпелі медыа іншых краінаў, гэта зразумела, але за імі стаіць дзяржава. Мы такой магчымасці пазбаўленыя, і ў нас ёсць магчымасць далей працаваць толькі калі будзе падтрымка вонкавая. І мы тлумачым, што на кожную выдзеленую капейку беларускі медыа рэжым павінен траціць у 10 раз больш. І што калі прападуць, знікнуць беларускія медыа, то хто будзе супрацьстаяць беларускай прарэжымнай ці расійскай прапагандзе. Гэтыя меседжы ідуць у Вашынгтон, і калі яны пераглядаюць зараз праграмы, на 90 дзён замарозілі, не ведаю, што будзе далей, але сваю працу мы робім. І, канешне, адначасова мы размаўляем і з еўрапейскім звязам, каб яны падтрымалі ў гэты цяжкі час, размаўляем з краінамі асобна, якія маюць такія праграмы. Але, канешне, тут трэба і медыям самім задумацца, як знайсці іншую магчымасць падтрымкі. І я бачу, што многія звяртаюцца да беларусаў, і гэта добры крок. Беларусы павінны разумець, што мы все адказныя за тое, што мы будуем, і за медыа, і за нашу грамадзянскую супольнасць, і за праваабарончыя арганізацыі.
арганізацый і за дэмакратычныя структуры, і што нельга толькі палагацца на нашых знешніх партнёраў, бо мы самі павінны ўкладацца у тое, што мы робім, бо гэта наша краіна і нашая адказнасць. Мы можам разлічваць на падтрымку і будзем гэтага намагацца, але ўсё-такі наше будучынне перш за ўсё ў нашых руках. Спадарня Святлана, дзякую вам вялікі за размову. А я нагадаю нашим гледачам, што пра тое, якія дыскусіі вакол Беларусі вядуцца і вяліся на Мюнхенскай канферэнцыі па бяспецы, мы размаўлялі з абранай прэзідэнткай Беларусі Святланай Ціханаўскай.